Гэтае фото абляцелі інтэрнэт і выклікалі нямала гневных каментарыяў. Ранішняя чарга па талоны ў дзіцячай паліклініцы нумар 2 пачыналася каля рэгістратуры і заканчвалася ажно на вуліцы. Што здарылася? Па тлумачэнні мы звярнуліся да адміністрацыі установы. Подобные эпизоды объясняются тем, что сейчас горячая пора, и люди оформляют справки в оздоровительные лагеря, оформляют справки детям на работу, оформляют справки для поступления. Асаблівы ажыятаж узнікае вакол талонаў да ўрачоў пэўных спецыяльнасцяў. Узкие специальности. Если вот профосмотр какой-то проходишь, окулист, лор. Окулист, сложно попасть. Да вообще просто много людей, поэтому может такая очереди большие. Прычына – недахоп кадраў. Так у паліклініцы толькі адзін афтальмолог і адзін неўролаг, а павінна быць па трое ўрачоў. Адміністрацыя абяцае вырашыць праблему, але на гэта патрэбны час. Мы направляем врача-педиатра на специализацию по детской неврологии, и у нас уже будет второй специалист, врач-невролог с декабря месяца. Мы направляем в августе месяце врача-педиатра на переподготовку по офтальмологии. У нас будет второй врач-офтальмолог. Недастаткова і наяўных плошчаў паліклінікі. Яе пабудавалі амаль 40 гадоў таму. Будынак разлічаны на 370 наведванняў за змену, але фактычная нагрузка 2,5 разы большая. Аналагічная сітуацыя і ў дарослай паліклініцы нумар 3, дзе колькасць наведванняў амаль у 1,5 раза перавышае запланаваную. А побач будуецца яшчэ адзін мікрараён. Чэргі праблема збольшага сезонная, кажа адміністрацыя. Зменшыць іх дапамагаюць сучасныя тэхналогіі. Наверное, как и во всех амбулаторных учреждениях города, внедрена электронная запись, интернет-запись на прием ко всем врачам. Плюс возможность записаться по телефону, то есть чтобы человек не стоял в очереди, он может позвонить по телефону, через интернет записаться на прием. У той жа час інтэрнэт не панацэя. Напрыклад, у 6-й паліклініцы каля 12 тысяч пацыентаў пажылыя людзі, многія з якіх камп'ютарам не карыстаюцца. Застаецца тэлефон або асабісты візіт у рэгістратуру. Талонаў хапае, сцвярджае кіраўніцтва, нават да дэфіцытных спецыялістаў. Несмотря на то, что это конец недели, у нас ко всем специалистам, и в том числе и к врачам общей практики, талонов достаточно на сегодняшний день, на все дни. Врачу-офтальмологу на данный день есть еще 9 талонов. Аднак наяўнасць талонаў не ратунак ад чэргаў. Часта яны ўзнікаюць праз бескантрольны самазапіс пациенту до доктора. Если болит голова, то это не обязательно, что ему надо попасть сегодня к неврологу. Головные боли могут быть, что ему надо начинать с терапевта, это может быть и давление повышенное. И у нас принцип выработан такой, что первое посещение поликлиники, оно обязательно должно быть сопряжено с попаданием к своему участковому врачу. Урачы агульнай практыкі бяруць на сябе частку функцый вузкіх спецыялістаў, а пры неабходнасці накіроўваюць пацыента на кансультацыю. Прычым ісці па талону ў гэтым выпадку не трэба. Для улучшения качества обслуживания пациентов мы можем повторно записывать их на приемы к узким специалистам, такие как невролог, хирург можем записывать, к урологу можем записать пациента повторно, если он нуждается в этом. Як паказвае вопыт, чэргі найчасцей утвараюцца ў панядзелак і пятніцу. Таму аптымальны час для нетэрміновых зваротаў у паліклініку серада і чацвер. А пацыентам з хранічнымі хваробамі можна выпісваць рэцэпты на доўгі тэрмін. Інфармацыя аб гэтых і іншых магчымасцях пазбегнуць чэргаў звычайна прадстаўлена на сайтах устаноў аховы здароўя, а таксама на інфармацыйных стэндах. Валенцін Бойка, Александр Воронин, тэлерадыёкампанія «Брэст».